Добрый вечер, дзяўчынкі і хлопчыкі. А вы павіншавалі сваіх настаўнікаў з іх святам? Ой, і як гэта настаўнікі ўсё ведаюць. Памылкі адразу заўважаюць і выпраўляюць. А я колькі не гляджу, нічога не бачу. Ой. Добрый вечер усім. Асабліва мне хочацца павітацца з усімі настаўнікамі. Так прыемна быць вашымі вучнямі. Ой, Рысачка, гэта вельмі цяжкая справа быць вучням. І што тут цяжкага? Гэта ж вельмі цікава. На кожным уроку адкрываеш нешта новае, карыснае. Але столькі часу трэба над падручнікамі ды сшыткамі сядзець, каб усё гэтае новае, у галаве адклалася. Калі ўсё добра распланаваць, не так много часу на гэта і спатрэбіцца. Ой, хутчэй бы падрасці і стаць настаўнікам. Вось тады я ўсё сам буду ведаць. Калі ў цябе такія сур'ёзныя планы на будучае, тады трэба зараз вельмі старацца і сачыць, каб твае веды ў адно вуха уляталі, але з другога не выляталі. Ой! Але як так зрабіць, каб усё ў галаве затрымлівалася? Можа, вушы заткнуць? Што ты, Топачка? Так ты нічога не пачуеш. А што ж мне тады рабіць? Ты настройся на атрыманне ведаў. Вось так, сядь спакойна, закрый вочки і скажы «рмау». Зразумеў? Паспрабуй сам. Сядаю, заплюшчваю вочки і гавару «р-мау». Ну як? Усё добра, толькі над «рмау» трэба папрацаваць. Ой, Топа, табе цукеркі замінаюць. Што яшчэ прыдумала? Ты ўвесь час цягнешся да іх, ці проста глядзіш, ці думаеш пра іх. Вось нічога з-за цукерак у галаву не лезе. З-за цукерак? Вядома, прыбяры іх, і справа з вучобай пойдзе лягчэй. Не, Рысачка, цукеркі ў мяне для прыкладу. Што яшчэ прыдумаў? Я придумал гениальное. Трошки подрасту и отчиню свою школу. Там не будет аніякіх подручников, а замест их будут только цукерки. Ты сур'ёзна? Вядома. Рыся, згаджайся ў мою школу пайсці вучыцца. А то, як набягуць вучні, табе месца тады не хопіць. Цукерак мне дакладна не застанецца. Ты лічыш, што цукеркі будуць для частавання? А вось і не. Цукеркі для вучобы. Добрый вечер, деточки, мои любые кветочки. Добрый вечер, дядуля Добрадзей. Віншуем вас. Ой, вельмі прыемна. А з якім святам? З днём настаўніка. Вы наш любимый настаўнік. Ой, дзякую, калі вы так лічыце. І я вас віншую, таму што вы мои любимыя вучні. Дядулечка, а у вас цукерак няма? А, цукерак зараз пагляджу ў кішэні. Пачакайце.
Дык вот же перед носом и цукерки Ну, стоять. почекайте, дядулечка. Что? А больш няма? Ой, То пасцвярджае, Ага. што любы школьны урок можна вывучаць з дапамогай цукерак. ой, вельмі цікавая прапанова. Мне б хацелася б даведацца, а як гэтыя урокі будуць праходзіць. Ну, вось, дядулечка, напрыклад, матэматыка. Так, Можна вучыцца лічыць на цукерках. Ого. Во, так вельмі зручна. Ага. А яшчэ можна падлічваць фанцікі, коробкі з цукеркамі, вагу, ну і гэтак бясконца. А дзяленне ці памнажэнне ты як збіраешся вывучаць? ага. Ды вельмі проста. Ну-ну. Бяреш цукеркі, Так. ды раскладваеш іх па розных кішэнях. Ага. Такое дзяленне ды множанне атрымаецца. Ой! Значыць, у каго кішэні больш вялікія, у таго і цукерак больш застанецца. Дядулечка, почакайте. Вярніце цукерачкі, вярніце. Чаго? Гэта я пакуль што свае мары пра школу агучваю. Трэба пакінуць салодкае да наступнага урока. Так. Тобачка, а можа, акрамя матэматыкі ў тваёй школе ты нічога вывучаць не будзеш? Буду. Вось, напрыклад, буду разглядаць сваю калекцыю салодкага, а разам з тым і вучыць гісторыю з геаграфіяй. Незвычайна, але вельмі цікава. Я буду ўспамінаць, дзе я падарожнічаў, якую цукерку пры гэтым за шчакой трымаў. Ці колькі гадоў таму нешта адбылося. Чым не гісторыя? А фізкультура? Таксама яе з цукеркамі можна праводзіць. Ну. Ну, напрыклад, паставіць высока вазу з салодкім, а потым спрабаваць яе дастаць. Прыкладна, вось так, ось высока я трымаю. Топа. Можна на дыбачках хадзіць, а можна і падскокваць. Ай. Як каму больш падабаецца. Ага. Ой, а чытанне як ты з цукеркамі вывучыў? Ого, гэта зусім проста. Ну. На фанціках столькі ўсяго напісана. Чытай сабе, ды вучыся. Ой, цікавая у цябе, Топачка, цукеркавая школа атрымліваецца. Некаторыя прапановы можна ўзяць на заметку настаўнікам, але вялікай навукі ад чытання толькі абгортак ад цукерак ты не атрымаеш. Трэба чытаць кніжкі. Як гэта вы, дзядулечка, робіце? Менавіта так. І калі удумліва мы прачытаем кнігу, мы напоўнімся новымі ведамі. І яна дасць нам штуршок больш разважаць, дзяліцца думкамі і яшчэ глыбей цікавіцца іншым. А гэта значыць, што з кожнай прачытанай кніжкай мы становімся больш разумнымі. І я змагу стаць такім жа разумным, як вы, дзядулечка. Паспрабуй. Але і на цукеркі я забывацца не буду. Толькі дзяліцца з сябрамі не забывайся. Ага. А зараз давайце падзелімся з усімі цікавай вячэрняй казкай. А зараз, дзетачкі, мае любыя кветачкі, час чысціць зубкі, мыць тварыкі і адпраўляцца ў ложачкі. Цікавых усім сноў. Добраноч, сябры. Вочкі закрываюцца, сны казкі пачынаюцца. Доўгі дзень, цёплы дзень, адплывае за аблокі. Сіні цень, сонны цень, адпаўзае ў кут далёкі. Збеглі зайкі ўсе ў лясы, змоўклі птушак галасы.
гнездо сховали свои долгие носы. Баю-бай, баю-бай, вошаняты закрывай. Баю-бай, баю-бай, вошаняты закрывай. По крысе на росе потухают зорки с плюшки. Гули все, казки все, похованные под подушки. Спят и мышки, и стрижи, спят машины в гаражи. Ты так само каля мамы, тихо-тихенько ляжи. Баю-бай, баю-бай, вочаняты закрывай. Баю-бай, баю-бай, разом с нами засынай. Баю-бай, баю-бай.